Спрадвеку народ нашай зямлі свята захоўвае духоўныя рэліквіі, якія непарыўна звязваюць мінулае з сучаснасцю і будучыняй. Мы імі захапляемся, надаем ім вялікае значэнне і імкнемся зберагчы іх для нашчадкаў. Аднымі з найбольш значных для нас святыняў з'яўляюцца Спаса-Преображэнская царква, заснаваная Еўфрасінняй, і Сафійскі сабор. Ночы ляцелі хутка, а старонкі свяшчэнных тэкстаў складваліся ў кнігі вельмі марудна. Перапісванне царкоўных кніг патрабавала цярпення, руплівасці і пакоры. Маладая князёўна Працлава, нарачоная Еўфрасінняю, працавала старанна, здзяйсняючы тым свой першы духоўны подзвіг. І з першых дзён пострыга увесь жыццёвы шлях яе быў асвечаны подзвігамі, славіўшымі полацкія землі. Полацк лічыцца самым старажытным горадам на тэрыторыі Беларусі. Упершыню ён згадваецца ў аповесці мінулых гадоў пад 862 годам. Але, верагодней за ўсё, горад быў заснаваны 3 стагоддзямі раней. Вакол Полацка паступова сфарміравалася адно з самых буйных княстваў на славянскіх землях. А пры князе Ўсяславе Чарадзеі полацкае княства дасягнула найвышэйшай магутнасці. Пачатак свайго ўпраўлення Усяслаў распачаў з будаўніцтва Сафійскага сабора, які адразу стаў цэнтрам праваславия Полацкага княства і ўзвяшчаў аб узросшай палітычнай і эканамічнай ролі горада. Тым самым Усяслаў жадаў падкрэсліць роўнасць Полацка з гарадамі-супернікамі Кіевам і Новгарадам, дзе да гэтага часу ўжо былі пабудаваныя Сафіі. Полацкі сабор не саступаў ім ні памерамі, ні архітэктурнымі вынаходствамі. І з моманту свайго заснавання белы карабель Сафіі над сінімі водамі Дзвіны з'яўляецца сімвалам велічы і магутнасці полацкага княства. У яго сценах прымаюць паслоў, аб'яўляюць вайну і падпісваюць мірныя дамовы, захоўваюць княжскія скарбы, узаконьваюць гандлёвыя пагадненні. Нават пячатка горада таго часу падкрэслівала, як сабор быў значны для Полацка. На ёй было напісана «Пячатка Полацкая і Святой Сафіі». Менавіта ў сценах Сафійскага сабора набыла свой дом Еўфрасіння Полацкая. Яе жыццёвы шлях стаў цэлай эпохай у гісторыі беларускага народа. З яе імем звязана нямала падзей, узбагаціўшых культуру нашай краіны і гісторыя станаўлення 2 значных праваслаўных святынь – Сафійскага сабора і Спаса-Преображэнскай царквы. Аб надзвычайнай цвёрдасці характару Еўфрасінні кажа ўжо тое, што ў 12 гадоў яна змагла пераканаць сваю цётку ігуменню пастрыгчы яе ў манахіні супраць волі свайго бацькі. Еўфрасіння засталася ў Сафійскім саборы і займалася перапісваннем кніг, што ў той час лічылася цяжкай працай і выключна мужчынскім заняткам. Грошы ад продажаў кніг Еўфрасіння аддавала тым, хто меў у іх патрэбу. І, напэўна, нездарма лёс прывёў яе менавіта сюды, у Сафійскі сабор. Еўфрасінні было наканавана працягнуць духоўнае ўзмацненне полацкага княства, як калісьці завяшчаў яе знакаміты продак. Адным з галоўных скарбаў Сафійскага сабора з'яўлялася бібліятэка, заложаная Усяславам Чарадзеем. У ней захаваліся свяшчэнныя кнігі, прывезеныя з Візантыі і Балгарыі. Гэта былі бібліі, пісанні і жыцці святых. І каму, як не Еўфрасінні, было даводзіць пачатую прадзедам Усяславам Чарадзеем справу да канца. Для яе кнігі мелі вялікую каштоўнасць. Яна з незвычайнай павагай ставілася да кожнай старонкі свяшчэнных тэкстаў і шчыра верыла ў іх духоўную моц. Хіба магла яна пакінуць сваім нашчадкам нешта большае, чым мудрасць Божую і вучэнне царквы. Еўфрасіння не толькі сама перапісвала кнігі, але і прыцягвала іншых перапісчыкаў. Яна арганізавала скрыпторый і школу па навучанню кніжнай справе. Пры ёй у Полацкай Сафіі пачаў захоўвацца летапіс горада, а слых аб бібліятэцы пайшоў далёка за межы княства. Полацкую Сафію пачалі называць адной з самых прыгожых і буйных у славянскіх землях. Неўзабаве хутка ёю зацікавіліся і за межамі полацкага княства. Верагодна, менавіта таму сёння аб месцазнаходжанні бібліятэкі можна толькі здагадвацца.
Існуе думка, падчас захопу Полацка Іванам Грозным цар, які шмат чуў аб Сафійскай бібліятэцы, перавёз яе з сабой у Маскву. У той жа час у польскіх хроніках адзначаецца, што Стэфан Баторый, які адваяваў Полацк у 1579 годзе, павёз бібліятэку ў зваротным напрамку ў Польшчу. Але гэта ўсяго толькі меркаванні. Пытанне аб тым, дзе зараз знаходзіцца бібліятэка, застаецца адкрытым.